мене, ну, як завжди, перше я выказываю великую радость того, что сегодня супольно разом можем встретиться и разделить вот эту радость Божьего рождения. Поделиться тем, что есть в наших сердцах, то, что мы пережили, и вот супольно разом пошкевать попросту. Так, как Пану Богу, маленькому Иисусу, який есть тут у наших ясілках, як йому сумно не було, а як йому було тепло, добре. Хочемо вжити наші співи, як нашу молитву заспівати. Початок буде такий, за хвилину ми супольно разом, там трошки так засяродиться вже увійти в цей клімат колядування, почуємо вірш, який введе нас в цю таємницю. Ну, а першими, які сьогодні нам заспівають і поділяться цією радістю Божого народження, будуть наш хор наших дорослих. Хай ласка, Оксанка, запрошую. Хотелось распачаць гэты калядны вечар, і так як будуць спяваць дарослыя, то з верша дарослага, я думаю, які вельмі датычыцца ўсяго света і таксама асаблівым чынам датычыцца беларусаў. У аўтарстве вядомага паэта Яна Твардоўскага, які гэтыя словы на беларускую мову пераклаў вядомы сучасны паэт Андрей Хаданович. У Бэтлееме, у Богім доме. У тую ноч, якая яшчэ не ведала, што яна святая, ні лісліўцы, ні падлізы, ні кандыдаты ў саноўнікі, ні службоўцы, ні спрытнюгі, ні ганарліўцы, якія былі там першыя, ні рэпартэры з тэленавінаў, ні журналісты, але найбліжэйшыя, самыя родныя, непісьменныя, але з вялікім сэрцам. І тыя цары, што шукаюць, беглі стрывожаныя, пыталіся, ці не прастудзіўся ён, ці зморка не спалохала яго зблізку, ці сухі ў яго пялюшкі, ці не ахрып ён пад пекныя спевы анёла, ці не колка яму на сене, і ці асёл не брыкнуў свайго большага брата, паважнага вала. Пакуль разумнікі абураліся, усемагутны Бог стаў чалавечым дзіцём і бязрадна выцягнуў рукі, а свет не перакуліўся, толькі згорблены усміхнуўся і пачаў выпростваць спіну.
Пачакайце, калі ласка, не выходзьце. Па каляде заўсёды атрымоўваецца кісцю памінак, калі ласка, сястра каляднікам нашым. Таксама перадачце гэтыя пачастункі. Дзякуй хору нашаму дарослому, і не толькі за сённяшні гэты выступ, але на працягу тых усіх святаў. Яны так цудоўна заўсёды разам з намі дапамагалі нам в перажыванні гэтых урачыстасцей. Таксама хацеў бы прывітаць не толькі тут, хто сабраўся у нашай капліцы, але таксама ўсіх тых, хто нас глядзіць онлайн. Ёсць, напэўна, і такія, якія сёння святкуюць, шмат у нас змешаных сем'яў, якія святкуюць сёння таксама Божае нараджэнне, нашы браты і сёстры праваслаўныя. Усіх вас таксама вітаем і віншуем. Няхай добры Бог, новонароджаны, таксама вам усім благаслаўляе. Ну і ўсіх тых, хто можа хворы, хто ў шпіталях, чи хто па іншых прычынах не мог сёння прыйсці, каб разам наспяваць, таксама ўсіх вас шчыра-шчыра вітаю. А цяпер запрашаем тут на нашу сцэну сям'ю Манчынскіх. У нас есть шмат вельмі здольных сямей, а сям'я Манчынскіх адна са самых здольных, якія заўсёды выступаюць вельмі адважна, і запрашаем да вашага калядавання. Микрофончик можно? Звездочки ярко сияли над Вифлеемской землей, в поле стада мирно спали, всюду был мир и покой. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире, помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему, Христу моему. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире, помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему. Ангелы в свете небесном славу складали Христу. Ну а в домах было тесно, и Он родился в хлеву. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире, помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему, Христу моему. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире, помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему. В маленьком детском сердечке, о, поселись, Иисус. Ты пастырь моя овечка, в небе с тобой быть стремлюсь. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире, помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему, Христу моему. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире, помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему. Почекайте, коллеги наши, не чекайте, щиро браво. Самі Манчинські, пан Геннадій, наша Маша, Даша і Ілля.
Шчыры вам дзякуй за гэта. Працягам далей, за хвіліну пачуем калійны верш, які будзе адкрываць нам далей гэту таямніцу, а запрашаем падрыхтавацца моладзь да выступу. Паслухайце, першы верш, ён быў напісаны ў мінулым стагоддзі. А вось гэты верш быў напісаны аж 200 гадоў таму. Угадайце, на нашай тэрыторыі, можна сказаць, на Падляшшы, на якой мове быў ён напісаны? А вось і не. Зараз пачуеце, якая гэта была мова з такой жа самай назваю верш у Бэтлееме ў Богім доме. Знайшоў гэты верш у служебніку адзін беларускі пісьменнік з беластоцкай зямлі Мікола Гайдук. Дзеці, я думаю, тут часамі будуць мне падказваць, таму слухайце уважліва і адказвайце ў рыфму, добра? Дамовіліся. У Бэтлееме ў Богім доме у Есіёвым і Давідовым стварыцель ныне ляжыць на сене, вол і асляця грэюць дзіцяця. Анёлы з неба усім даюць знаці, каб ішлі па сполу Бога. Шукаце, вітаце. Добра. Самай паўночнай глухой гадзіны першы пастыры беглік. Па-польску зараз будзе слова. Як будзе па-польску пячора? К яскіні. Вот. Кузьма з Дзям'янам пред Хрыстапанам под самым дахом стали страхом. Перший Никита рад Бога віта. Карась с Тарасом гудели правильно. Демид с Данилом заграли мило. Борис с Протесом спешали З інтересом. лесом. Добре. Михайло Долом спешал с Добре. Гриз з Маланьою гнали. Як буде земля, таку, яку узворюють? Гриз з Маланьою гнали. Ральою. Правильно. Йдем далей. Усі білоруси перелічені зараз будуть. Филипп с Макаром, со свойским даром, с Нивы родимой, ими любимой, два хлябы взяли, Богу. Добре. А тепер самая смешная история, якая, ну, не для всіх скончилася добре. Знахарка Зося спекла порося. Покуль поспела, сама усё народ белорусский все придумал. Дальше, о Боже, усім тебе знати, и на небесах близ тебе стати и спевати. Протягиваем. Сёння в стане малый Иисус народился, как свет збавить Бог.
Дякую нашим колядникам, дякую нашій молоді. І запрошуємо на дальніше наші тут, запрошую тепер діток, тих, які навчають польську мову, які так само підрихтувалися і хочуть разом з нами розділити це таке святкування і показати, що вони навчилися.
гармонiki. Jeszcze треба za padarunkami. No i протягуємо, запрошуємо Оксанку. Тут нас розвеселила колійним віршем. Зараз буде не тільки вірш, а яшчэ і питання. Ведаеце, у нас на зямлі беларускай вельмі любілі словы з суфіксам «оўк». Вось любілі такое слово «радоўка». Хто ведае, што такое радоўка? Падыходзьце і скажыце, хутчэй у мікрафон. Падыходзьце. Очередь паспать коров. Правильно, чарга паспіць кароў. Адсюль вынікае пытанне. Ага, для вас адразу маленькі сувенірчык. Перадайце прывітанне ад Католік Бай. Так, ходім далей. Так вось, памятаем, суфікс «оўк», так? Гэта як воўк зубамі шчоўк. Але гэта не пра тое. Пра іншае. Вось, дык вось, такое пытанне. Хто адгадае, той календарык атрымае. Як на Беларусі называлі іначай каляды? Тут хутка падказваеце. Правильно, калядоўка. Каляды іначай таксама, як і пасвіць кароў радоўка, называлі калядоўка. Што тут дзіўнага? Добра, але тут не ўсё. Далей, правда, верш. Так, слухайте уважно, потому что на конце снова можно будет отгадать некую загадку и отрымать прывітанне календариком. Добро? Для дзяцей только, дарослые не подказывать, я прям присяду. Зорка першая мігціць, час вячэру ладзіць. Бацька слова ад лукі гучна басам градзіць. Я рукою падабрусь. Там зашамацела. Гэта мусіць нечый вуз. Не, бо гэта ж И сено. Сена! сена. Подивіться, какой. Сена. Тут зашамацел. Добре, хто ще сказав сена? Ёсць такі. Карацей, поможите там, роздайте. А зараз уже серйозно пригадаю такий один момент. У мене в дитинстві був улюблений віршик, ось, і написав його Кароль Войтыла. Він називався «Обогуляю тебе духмяное сено». Він коротенький, кавалочек прочитаю. В образ сена я самый любимый для меня. «Обогуляю тебе духмяное сено, бо не знаходжу ў табе пыхі спелага калося. Обогуляю цябе духмяное сено, бо ты укрыла дзіця босае. Няхай кожны з нас будзе як тое сена, што укрые сваім сэрцам, сваёй любоўю дзіця босае. Працягваем. Теперь запрошаем на эту нашу сцену наших деток, які так само со своими колядками выступить, да? Ваши. А наступная рихтується сім'я Баєвичів. Номер 178 можно нам допомогти. Радуйся, Сын Божий,
Дякуємо нашим самим малим колядовникам, що типа не працює. Ну, хай не працює. І коли протягуємо нашу супольную, сім'я Боєвичів є, що вже утекли. Не витримали, сполохалися нашого колядування. Так, наступний, тих, кого хочемо запросити, це тоді нашу Оксанку. А рихтується Аня Лукомская. Где там наша Аня? И она не утекла, не тут. Все, добре, да? А що зараз прочитати? Попсулась ли чи? Пан Віталій там включений? А, тут у нас так співали. Хорошо, що тут. Сейчас хвилиночку еще. О, теперь. Ну, есть, Вот, так? теперь есть. Хочу зараз прочитати вірша одного такого дядьки, який вельми любив Білорусь. Недавно гэтаму дядьку яшчэ усталявалі дошку у Менску. І вось збирають на дошку Василю Быкову. Скажите мне, коли ласка, хто ведає дядьку з Вітебщини, з Ушаччини, який вельми любив Білорусь? Мені нема більш призов. Надо сказать. Хто? Дядька Ригор. Гэта сапраўды дядька Ригор. А цяпер скажите, коли ласка, як називається вось гэта приспособление, можна ў розных мовах, у якім ляжыць малое дзіцятка Езус. Ясли, жолоб. Так, ну слухайте, правда, а у такой звичайной хаце мы б назвали гэтыя ясли як? Калі б дзіця не ў ясли клали, як у хлебе, а ў што? По калыску. Вельмі люблю гэтае беларускае слово, як і слово ясли. Дык вось верш дядькі Рыгора якраз такі ясли. Каб зоркі чыстых мрояў не пагаслі, прагнаўшы сум журлівых аблачин, дае Всевышні нам душу, як яслі, каб нараджаўся ў іх нябесны сын. Лёс цень памкненняў пасылае з долаў увысі, каб сябе ён перарос. Распазнаваць мне галасы анёлаў, душа, якой народится Христос.
Дякуємо. Анічки. Кане, ну, як завжди, часто хочемо і ми так само виступити, бо, як, ну, на жаль, знову, ksiądz Władimir miał się być i танцевать тут нам, ale jak почув, що багато людей буде, то каже, ні, поїду додому. Видите, сьогодні у тата księdza Władimira день народження. I tam mówię, że to po prostu jedzie do taty, no pamiętać, jak razem być, ale jednej na pewno z nami zluczają i pana Rygora my winszujemy z dnią narodzenia, żedaję 100 lat naprawdę życia, tak aby wy nacieszyli się i synem księdzom, no ale tak samo jeszcze szmatlikimi unukami. No a my z siostrami zapraszamy siostry. Zaśpiewają, no nauczyłem jeszcze takie nową ładną pieśnię. Przypiew będzie właśnie taki. Raduj się, śpiewaj pieśń, oto król narodził się, jemu cześć. Raduj się, śpiewaj pieśń, oto król narodził się. Jemu cześć. I jemu cześć. Стоим давайте. Радуй się, śpiewaj pieśń, oto król narodził się, jemu cześć. Может, припев подыграем? Да, а сестра напойте, но я только сегодня научился так само. А вторая песня будет наоборот. Все он знает, а мы не очень. Я тут пел. Давайте еще. Od razu śpiewają od początku. Уже не поем. Tak. Gwiazdy tańczyły, nocny wyszedł bal. Ziemia śpiewała, tak niebieskim nam. Raduj się, śpiewaj pieśń, oto król narodził się, jemu cześć. Ale przy drugim ci mnie wierzy. Raduj się, śpiewaj pieśń, Oto król narodził się, jemu cześć. przy drugim.
как сегодня мы репетировали, а репетировали только один раз, то зачем была и другая почти минута. Я тут уже что-то... Dobra. Tak rozumiem, что мы еще поćwiczymy i jeszcze przedstawimy coś. Другое, что мы сегодня заśpiewali, to macie siostry. Это до шопы. Это же доброе знание. Сухольно разом припев проговорите, сестра Калиласка, как вы помнили. До szopy wszyscy. Do szopy wszyscy. Kto ogrzać pragnie ręce. Zdarami. Wy odtajało serce. Odtajało. Зарія і без надія, злото його золіма, а в бідним Бетлеєм пані, синечка в гроті повіла, а в бідним Бетлеєм пані, синечка в гроті повіла. До шопи wszyscy, хто огrzać прагне by odtajało serce. Starami, by odtajało serce. Zima się lubi trzymać, złoto denary wszędzie, bieda straszna w Betlejem, tam tylko Pan przybędzie. Bieda straszna w Betlejem, tam tylko Pan przybędzie. Do szopy wszyscy, kto ogrzać pragnie ręce. Zdarami, by odtajało serce. Zdarami, by odtajało serce. Nie do złota i mirny, nie do różnych kadzideł, ale do szopy w zawieje. Tej nocy Pan do nas przybył, ale do szopy w zawieje. Tej nocy Pan do nas przybył. Do szopy wszyscy, by ogrzać pragnie ręce. Zdarami, by odtajało serce. Zdarami, by odtajało serce. Nie dowierzy z księgami, gdzie męcy świata najwięksi, ale do szopy w zawieje. Tej pastuszkowi są piersi, ale do szopy w zawieje. Gdzie pastuszkowi są piersi. Do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce. Zdarami, by odtajało serce. Zdarami, by odtajało serce. Do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce. Zdarami, by odtajało serce. Zdarami, by odtajało serce. Dajcie mnie jeszcze śpiewać. Kto jeszcze chciałby? Kto jeszcze chce czekoladku? Ale już zbliżaем się do końca tego naszego dzisiejszego karadowania. Chciałbym, aby my jeszcze zupełnie razem zaśpiewali
І ведаеце, што я хочу, каб мы супольна разам з вами заспявалі? А сёння зорка Бетлеемская была? Не была. А мне так хочется зорку Бетлеемскую, каб очнуліся ўсе мы, і браты беларусы, і ўсе, і палякі, і ўсе, хто кім адчувае сябе да таго, каб Бога славіць і каб мы яго ўсім сэрцам пакахалі. Таму Лену попросім, каб заграла, і я так само дапамагу, можа па барабане трошкі. Усе, калі ласка, зорка Бетлеемская знойдзе і супольна разам заспяваем. Я щось ще хотів, ведаєте? Все, детки, все, пошли. Чому сьогодні? О, ні, так само. На Прокопенні. Ні, але всі разом. Давайте, чому сьогодні? І все, будемо розходитися. Що у нас? Христос, Христос, нам народився.
Дякую великі. Яшчэ раз запрошу до мікрафона Санку, хай мае яшчэ один верш, які трошки падсумуе таксама і направіць думкі нашыя пасля гэтага спеву таксама у кірунку нашых язняў, там, дзе Езус Христос нараджаецца, які прыходзіць да кожнага з нас. Таксама гэта Ян Твардовскі у перакладзе Андрэя Хадановича. Пра фіранкі ў стайні. Зараз можна прадумаць ужо пра сваю хату, пра свой дом, пра тыя вокны, якія вы углядаецеся, калі шукаеце зорку. Можаце ўявіць свой дом. Каб тады, у святую ноч, калі свяціла адна зразумелая зорка, яны прыйшлі да цябе з вераю, што трэба ўсё мець, каб не перастаць быць, баючыся бездапаможнасці твайго нараджэння. Можа, яны б укрылі цябе коўдраю, павесілі ў стайні фіранкі, справілі святому Язэпу пальчаткі, а лепей пустыя рукавіцы. Правялі цэнтральнае ацяпленне, самыя важныя, прасілі б для цябе ў жылканторы кватэру з выгодамі, каб ты не туліўся па чужых кутах. Скептыкі б убачылі ў гарэзлівым восліку траянскага поні з нячыстым сумленнем. Самыя адважныя пратэставалі б, спасылаючыся на дэкларацыю правоў чалавека і грамадзяніна і ўсе дэкрэты пра свабоду веравызнання. Паэты упрыгожвалі Бэтлеем лірычнымі выкрутасамі. Мастакі мазалі б залатым пэндзлем. У найлепшым выпадку табе маліліся б, як маленькаму алігарху, якога наўмысна паклалі тут на сена, а ты тлумачыў бы шырока адкрытымі вачыма, тулячыся сваёю шчочкаю да замерзлай маці, што ты сапраўды ёсць, а таму аддаеш сябе да рэшты. З Божым нараджэннем! Дякую нашай конферансье, нашай Аксанкі, якая сёння так цудоўна правяла гэты вечар калядны, якая злучыла ўсе гэтыя нашыя спевы у одну такую цэласць. Шчыра дзякую. Нават сваю шакаладачку аддам. Ну, то падзелішся, то я ведаю, што заўсёды знойдзеш каму даць. Напэўна. І ўсім вам шчыра дзякую, тым, хто выступаў, хто спяваў, хто дзяліўся сваімі уменнямі, і ўсіх тых, хто таксама падспявоўваў. Запрашаем заўсёды не баяцца, але браць удзел актыўна ў гэтых нашых задаваннях, бо як бачым, гэта вялікае такое багатства нашай культуры, нашага духоўнага такога перажывання гэтых святаў. І вельмі важна, каб мы гэтым дзяліліся не толькі з іншымі, але дзяліліся адзін з другім тут у нашай парафіі. Шчыры ўсім вам дзякуй, няхай добры Бог вам усім адудзячыць сваім благаслаўленнем, патрэбнымі ўсімі ласкамі, няхай нястомна нараджаецца ў вашых сэрцах. Даруджым усе нашы гэтыя справы, наша сёння калядаванне Найсвяцейшай Панны Марыі, якая з'яўляецца найлепшымі такіх калыскамі яселькі, дзе Езус Христос нараджаецца, каб мы на ўзоры яе таксама сталіся такім месцам. Паўстанем. Тваёй абароне в наших потребах не погождай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословенная,
отдавай. Pan z wami. И с Духом Твоим. Niechaj was błogosławić Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Trwajcie u supokoi Chrysta. Дякуем Пану Богу. I jak Pan Jezus tu nie Було było сумно, як він тут заснув і ще заспіваємо колесанку тихую ніч. І вже разом. Несподянки ще тут для всіх. І тихенько, вийдіть ко мені, будіть Пана Єсуса. Усім дякую і до завтра.